чакаюць вырашэння сваёй праблемы фінансавай. Яны там пракажоныя, канешне, здараўленне і каб вярнуцца ў грамадства, каб не мучацца. І падобна, сёння таксама пераважная частка людзей, которые там недзе збіраюцца ў храмах, у святынях хрысціянскіх, это люди, которым нешта ад Бога трэба. Я это так ласкава называю, што гэта люди інтарэсу, гэта люди бізнеса. І прычым не тое, што некаторыя сапраўды нахабныя, таму што яны проста ад Бога нечага патрабуюць і ўсё, а некаторыя ўдзячныя за тое, што Бог дае ці здольны даць. І людзі гатовыя за гэта панесці нават нейкую ахвяру заплаціць. І таму часта да святара прыходзяць людзі і там кажуць: памаліцеся, і мы за гэта гатовыя грошы заплаціць, колькі трэба. Альбо колькі трэба свечачак паставіць. Мы гатовыя панесці нейкія там кошты ахвяры за гэта. Але мы маліцца не будзем, вы памаліцеся, вы выпрасіце ў Бога, каб нам добра там было, ці некаму добра было з нашых, а мы за гэта заплацім. І гэта бізнес. Гэта таксама людзі, прадпрымальнікі, падпісваюць дамовы, і там ёсць дамова двух бакоў. Адзін абавязваецца там паставіць тавар,